незвычайная і выключная пагроза для ЗША. Вашингтон падоўжыў санкцыі супраць кіраўніцтва Беларусі. Выбух за 20 кіламетраў ад мяжы. Чарговы вайсковы дрон парушыў паветраную прастору Латвіі і ўпаў у возера. Заслона ад новага наступу Украіна павялічыць колькасць войскаў і фінансаванне фортыфікацыяў на беларускай мяжы. Пра гэта, між іншага, у суботнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. Дональд Трамп працягнуў яшчэ на год санкцыі супраць уладаў Беларусі. Пры тым, што перамовы афіцыйна не спыняліся, хоць Джон Коул у Менск так пакуль і не даехаў. Больш за тое, з'явілася інфармацыя, што Дзярждэпартамент Злучаных Штатаў Амерыкі цісне на суседзяў нашай краіны, каб тыя пайшлі на саступкі ў санкцыях супраць калійных угнаенняў. Падрабязней Антон Бяздольны. ЗША яшчэ на год працягнулі дзеянне дакументу, прынятага ў далёкім 2006 годзе і пашыранага Джо Байденам у 2021, які прызнае ўлады Беларусі пагрозай нацыянальнай бяспецы ЗША. На сайце Федэральнага рэестру заканадаўчых актаў з'явіўся адпаведны загад Дональда Трампа. Дзеянні і палітыка некаторых прадстаўнікоў ураду Беларусі і іншых асобаў, а таксама шкодная дзейнасць беларускага рэжыму і яго шматгадовыя злоўжыванні працягваюць несці незвычайную і выключную пагрозу для нацыянальнай бяспекі і вонкавай палітыкі Злучаных Штатаў. Дакумент дазваляе працягнуць санкцыі адносна Беларусі, уведзеныя ў мінулыя гады. Тым часам цягам апошніх месяцаў у працэсе перамоваў з рэжымам Александра Лукашэнкі уводзіцца паслабленне. Афіцыйна знялі санкцыі супраць авіаперавозніка «Белавія» і беларускага «Калію». Штогадовы працяг санкцый – гэта як здача карт на картачнай гульні. Гэта трэба рабіць кожны раунд, то бок у дадзеным выпадку кожны год, а Трамп любіць мець на руках моцныя карты. Таму заўжды для любых перамоваў патрэбныя санкцыі, каб было зразумела, з чым ты на перамовы прыходзіш. На гэтым тыдні стала вядома, што Дзярждэпартамент ЗША накіраваў Украіне, Польшчы і Літве неафіцыйны зварот з прапановай разгледзець магчымасць аднавіць транзіт беларускага калію праз іх тэрыторыі. МЗС Украіны пацвердзіла інфармацыю. Паводле Радыё Свабода, разлік ЗША ў тым, каб зменшыць ролю Расіі ў экспарце беларускага калію і атрымаць магчымасць адцягнуць Менск ад Масквы. Больш за тое, грошы, заробленыя на транзіце, прапануецца скіраваць у фонд падтрымання Украіны. Ці варта было ўводзіць эканамічныя санкцыі, штурхаць Беларусь у абдымкі Крамля, это асобнае пытанне, але раз ужо санкцыі ўведзеныя, проста здымаць іх, таму што амерыканскай адміністрацыі ўдалося вызваліць некалькі партыяў палітвязняў, мне здаецца, это палітычна нерацыянальна. Тым часам анансаваны яшчэ ў красавіку візіт Джона Коула пакуль не адбыўся. Не было спецпасланніка прэзідэнта ЗША і на сустрэчы Лукашэнкі з амерыканскім прапаведнікам Фрэнклінам Грэмам. Гэта сама па сабе не значыць, што нічога не адбудзецца. Але, безумоўна, у бакоў ёсць і іншыя прыярытэты. Мы бачым у Амерыкі зараз і Іран, і Расія, і зараз у Беларусі таксама сумесныя Расіі ядерныя вучэнні. Натуральна, гэта не той фон, які патрэбны для прыезда спецпасланніка Трампа. На фоне перамоваў рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. У дзень палітвязня з'явілася інфармацыя пра масавыя обшукі ў кватэрах сваякоў і саміх палітзняволеных, якіх рэжым прымусова выслаў з краіны пасля вызвалення. Антон Бяздольны, Белсат. Чарговы дрон парушыў паветраную прастору Латвіі. Беспілотнік упаў у возера і выбухнуў усяго за 20 кіламетраў ад мяжы з Беларуссю. У Краслаўскім краі Латвіі экстранныя службы працуюць на месцы падзення беспілотніка. У выніку здарэння ніхто не пацярпеў. Сёння раніцай паступіла паведамленне, што ў возера Дрыдзіс упаў дрон і здэтанаваў. На месцы неадкладна прыбылі супрацоўнікі паліцыі, якія выявілі магчымыя абломкі апарата. З прычыны маштабнай зоны абследавання да аперацыі прыцягнулі дадатковыя сілы дзяржаўнай пажарна-ратавальнай службы на лодках, падраздзяленне нацыянальных узброеных сілаў, а таксама паліцэйскія дроны. Адметна, што сэнсары не зафіксавалі момант залёту беспілотніка на тэрыторыю Латвіі, таму экстранныя СМС-паведамленні не адпраўляліся. Акалічнасці здарэння высвятляюць.
Украіна будзе фінансаваць пабудову фартыфікацыяў і павялічыць асабовы склад на мяжы з Беларусю, каб перадухіліць новы наступ. Гэта вынікае з заявы Владзіміра Зяленскага, якую ён зрабіў на сустрэчы з кіраўнікамі грамадаў Ровенскай, Валынскай і Жытомірскай вобласцяў Украіны. Мы хочам, каб расейцы і беларусы ведалі, што іх рызыкі ў наступальных дзеяннях на гэтым кірунку – гэта страта цалкам усёй колькасці людзей, якія прыйдуць. Напярэдадні прэзідэнт Украіны правёў размову з брытанскім прэм'ер-міністрам Кірам Стармерам, прэзідэнтам Францыі Эммануэлем Макронам і канцлерам Нямецчыны Фрыдрыхам Мерцам. Як было пададзена ў афіцыйным паведамленні, Владзімір Зеленскі праінфармаваў заходніх лідараў наконт расійскіх планаў адносна Беларусі, Украіны і іншых напрамкаў у Еўропе. У Магілёве пад кулы маршруткі трапіла 9гадовая дзяўчынка з траўмамі, яе тэрмінова даставілі ў шпіталь. Жахлівае здарэнне адбылося ўчора каля 18 гадзіны на скрыжаванні вуліцаў Крупскай і Турава. 9гадовая дзяўчынка пераходзіла на зялёнае святло. За стырном маршруткі быў 52гадовы кіроўца. Цяпер супрацоўнікі ДАІ высвятляюць усе абставіны. Беларускі Робін Гуд і герой антыбальшавіцкага супраціву. У Варшаве ушанавалі памяць Юркі Моніча, забітага карнікамі ГПУ 102 гады таму. Акцыю зладзіў рух салідарнасці разам. Прыгадваючы гісторыю апантанай любові і барацьбы за свабоду Беларусі, узгадалі і герояў сучаснасці, закатаваных рэжымам Лукашэнкі за мару аб вольнай бацькаўшчыне. – 23 траўня 1924 года быў забіты Юрка Моніч, беларускі Робін Гуд. Гэта чалавек, які разам з паплечнікамі адбіраў у камуністаў тое, што яны нарабавалі ў беларускага народа, і на Барысаўшчыне вяртаў гэта людзям. Таксама ён спыніў цягнік, савецкі цягнік, дзе ехалі савецкія дыпламаты, і прылюдна зганьбіў іх, загадаў выдаць ім па 40 шампалоў на вачоху дыпламатаў заходніх. І за гэта яму, канешне, не прабачылі. Лепшыя сілы НКВД палявалі на яго, знішчылі яго, расстралялі больш за 20 ягоных паплечнікаў і дзесяткі ягоных удзельнікаў ягонага руху, ягонага атраду адправілі ў лагеры. Жыве Беларусь! Я сам, калі был подлеткам, чуў знакамітую фразу пра ўладу «Моніча на вас няма». І гэта фраза сёння абсалютна актуальная, бо такой катастрафічнай сітуацыі, якая сёння у беларускай нацыі ніколі не было. Наша героі, наша літаратура, наша гісторыя, наша культура, наша мова. Вось гэта трэба супрацьпастаўляць. Это сіла, якую рэжым не можа перамагчы, і Расія не можа это перамагчы. Так, і Алесь Пушкін, і Ігар Леднік, гэта тыя людзі з Барысаўшчыны, людзі з радзімы Юркі Моніча, таксама апынуліся пад агнём, таксама ахвяравалі сваім жыццём дзеля Беларусі, таму іх постаці ў гісторыі будуць поплеч з Юркам Монічам. Я веру тое, што гэтыя людзі шматкроць паўтарыліся і зараз сярод нас такія самыя героі, яны дойдуць да той перамогі, якая мроілася, за якую змагаліся і паміралі папярэднікі. Беларусь пад пагрозай акупацыі, і гаворка цяпер не пра геапалітычную сітуацыю. Тэрыторыі па ўсёй краіне, іх плошча павялічваецца штогод, зарастаюць інвазійнымі раслінамі. Найбольш агрэсіўныя баршчэўнік і канадскі залатарнік. Намаганні дзяржаўных службаў не заўжды даюць рады. Пры гэтым рыхтуюць штрафы для ўладальнікаў участкаў, якія не змагаюцца з небяспечнымі раслінамі. Падрабязней Алесь Залеўскі. Баршчэўнік каля дарог, на лецішчах, побач з дзіцячымі пляцоўкамі ў Менску. Беларусь усё мацней зарастае інвазійнымі раслінамі. І нягледзячы на гады барацьбы, навукоўцы прызнаюць, ситуация погоршается. Наша страна оказалась в самом центре, и здесь, скажем,
много процессов, которые происходят с севера, с юга, с запада, с востока. То есть наша страна на перекрестке процессов внедрения инвазий. У нацыянальным кадастры ўжо больш за 400 інвазійных і патэнцыйна небяспечных відаў. Найбольш праблемная сёння баршчэўнік сасноўскага і канадскі залатарнік. Летась у Беларусі выявілі больш за 1000 новых месцаў росту баршчэўніку. Расліна небяспечная перадусім для чалавека. Яе сок выклікае цяжкія апёкі. Яшчэ ў савецкія часы расліну вырошчвалі як корм для жывёлы. Цяпер яна заняла ўжо каля 4,5 гектараў беларускай зямлі. Улады не даюць рады змагацца самі і перакідаюць адказнасць на грамадзянаў. Основными причинами значительных площадей произрастания растений является большой запас семян борщевика, в частности в земле, что не позволяет обеспечить полное уничтожение в течение 3-5 лет, а также несоблюдение требований действующего технического кодекса, установившихся практики, в частности технологии при проведении работ химическим методом. З 19 чэрвеня ў Беларусі пачнуць штрафаваць уладальнікаў участкаў, якія не змагаюцца з інвазійнымі раслінамі. Пакаранне да 10 базавых велічыняў. Найбольш эфектыўным метадам барацьбы чыноўнікі называюць хімічную апрацоўку да пачатку цвіцення. И там через 2 недели-месяц он полностью умрет. Калі баршчэўнік небяспечны для людзей, то канадскі залатарнік для ўсёй беларускай прыроды. Яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў таму яго масава высаджвалі на лецішчах як дэкаратыўную расліну. Цяпер залатарнік захоплівае палі і лясы, выціскаючы мясцовыя віды. Те леса, где раньше произрастали грибы, ягоды, сплошные заросли золотарника, и мы просто потеряли. Раньше ходили, собирали землянику, чернику, а сейчас растет золотарник. То есть, такая вот катастрофическая ситуация. Праблему пагаршае тое, што насенне небяспечных раслін дагэтуль можна свабодна купіць у інтэрнэце. Апроч залатарніку спецыялісты ўжо называюць новыя пагрозы: чырвоны дуб, ясень пенсільванскі ці рабіннік. Страты ад інвазійных раслінаў для нацыянальнай эканомікі ў ЗША штогод складаюць каля 150 мільярдаў долараў, у суседняй Расіі больш за 50 мільярдаў. Як прызнаюцца ў Акадэміі навук, страты для Беларусі пакуль не падлічаныя, але калі не рабіць захадаў, плошчы заражаных тэрыторыяў будуць павялічвацца яшчэ на 15-20% штогод. Алесь Залеўскі, Белсат. У егіпецкай Гізе сёння адбудзецца адзін з самых незвычайных баксёрскіх вечароў апошніх гадоў. Турнір «The Ring Glory in Giza» пройдзе каля падножжа легендарных пірамідаў. Галоўная падзея івенту – бой украінскага баксёра Александра Усіка супраць нідерландскага кікбаксёра Рико Вергувена. Арганізатары ўжо называюць гэта шоу гістарычным. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Рынг пасярод пустыні, святло пражэктараў і піраміды, што бачылі тысячагоддзі гісторыі. У егіпецкай Гізе пройдзе грандыёзны вечар прафесійнага боксу. Літаральна за некалькі тыдняў спецыяльна да турніру тут усталявалі часовую арэну на 15 000 гледачоў. Такія падзеі побач з пірамідамі раней былі немагчымыя. Тэрыторыя пад аховаю ЮНЕСКО. Аднак спрацавалі вялікія фінансавыя магчымасці арганізатараў. Сусветная баксёрская рада нават прэзентавала адмысловы пояс для пераможцы бою Усік Вангувен. Гэта вельмі унікальны асаблівы пояс, які мы называем поясам караля Ніла. Гэта асаблівы трафей для пераможцы бою. Сусветная баксёрская рада ганарыцца тым, што ўпершыню ў гісторыі праводзіць тут, у Егіпце, вельмі унікальную падзею, пра якую марылі шматлікія пакаленні. У цэнтры ўвагі 39-гадовы Александр Усік. Аб'яднаны чэмпіён свету ў суперцяжкай вазе, алімпійскі чэмпіён і адзін з галоўных баксёраў сучаснасці. Украінец выходзіць на рынг у статусе фаварыта і абаронцы поясу WBC. Гэта важна не толькі для мяне, для ўсяго боксу, для ўсіх людзей і для Егіпту. Вы ведаеце, гэта выдатная гістарычная падзея. Для мяне гэта ўпершыню, я шчаслівы быць тут. Супрацьстаяць Усіку будзе 37-гадовы Рико Вергувен. Ён больш за 10 гадоў дамінаваў у галоўным сусветным прафесійным прамоушане «Глоры» і ператварыўся ў сапраўдны сімвал свайго віду спорту. Гэты бой дэманструе ў свеце, што няма межаў магчымасцям. Я адчуваю сябе шчаслівым, таму што магу правесці матч перад пірамідамі. Гэта такое гістарычнае месца, і яно нясе ў сабе столькі гісторыі. Перабываючы там, я магу выступаць перад усім светам і перад багамі, якія назіраюць за гэтым месцам зверху ўніз. Гэта цудоўна.
Арганізатары чакаюць гіганцкія сумы прыбытку, а сам вечар ужо называюць адным з самых маштабных спартовых шоу года. Паводле нідерландскага выдання «Панарама», Усік з забой атрымае каля 100 мільёнаў долараў, а зорка кікбоксінгу Бергувен заробіць у Егіпце 15 мільёнаў. Безумоўна, самы вялікі свой чэк у кар'еры. Цяпер засталося, каб самая падзея цалкам апраўдала чаканні заўзятараў. Павел Алейнікаў, Андрэй Сульжыц, Белсат. Гэта ўся інфармацыя ў аб'ектыве на сёння. Больш навінаў на нашым сайце і ў сацыяльных сетках. Зычу гаспадарству спакойных выходных. Да сустрэчы на Белсаце. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. У бліжэйшыя хвіліны кароткі агляд гарачых навінаў, публікацыю сайта belсat.eu і сацыяльных сетак нашага каналу. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Магілёве маршрутка збіла 9гадовую дзяўчынку. Аварыя адбылася на скрыжаванні вуліц Крупскай і Турава. Паводле папярэдняй інфармацыі, 52гадовы кіроўца маршрутнага таксі наехаў на школу